Вітаю, а сёння будзе не толькі пра літаратуру, але крыху пра тэатр. Тэатр абапіраецца наогул на літаратуру, ці то на літаратуру, якую адмыслова пішуць для сцэны, то бок драматургію, ці то на літаратуру, якую адмыслова адаптуюць для сцэны. Я думаю, толькі словаў апраўдання на сённяшнюю тэму нашую хопіць. A on każe mnie tak. A dzień raz u Paryży! Anna Grafinia była u mnie tak zakachałszy się, ale tak zakachałszy się, że to skoknęła z balkonu. Boże. Перад хвілінкай вы паглядзелі сцэнку са спектаклю «Шчаслівы муж» паводле Францішка Аляхновіча. Гэты спектакль паставілі ліцэісты з Бельскай гайнаўкі на Падляшшы пад кіраўніцтвам Яанны Троц, акторкі, рэжысэркі і дырэктаркі тэатру Чрэва, першага прафесійнага беларускага тэатру на Падляшшы, і ў Польшчы. Спектакль адбыўся ў Орлі, слыннай мясцовасці на Падляшшы, якая атрымала магдэбургскае міськае права ў пачатку 16 стагоддзя, была горадам амаль 4 стагоддзі і толькі пад канец 19 стагоддзя царскі ўрад гэтага права Орлю пазбавіў. Да Другой сусветнай вайны большасць насельніцтва Орлі 75% складалі габрэі, якіх нацысты ў вайну знішчылі ў Галакосце. Сёння ў Орлі большасць насельніцтва праваслаўнага веравызнання і большасць з іх ідэнтыфікуе сябе як беларусаў. Чаму Яанна Троц паставіла п'есу Францішка Аляхновіча і чаму якраз з вучнямі? Паслухайма яе. Гэта група моладзі, яны папрасілі, каб зрабіць штосьці śmiesznego, каб на сцэне можна было таксама śmijaцца, публіка śmijalась. I ja подумала, Францішак Аляхновіч, prosta tomu, kab im tak samo pokazać klasyku, kab wiedział, że to na pewno sami nie przeczytają, a tak, kab można było popracować nad historyczną piesą. Праз некалькі месяцаў тэатральная грамадскасць Беларусі будзе азначаць 110-е ўгодкі ўзнікнення беларускага прафесійнага тэатру. Датай узнікнення лічыцца 12 люты 1910 году, калі у Вільні адбылася такая тэатральная вечарына і калі паставілі мясцовыя беларусы, паставілі тады п'есу украінскага драматурга Марко Крапіўніцкага па рэвізіі. Адным з рэжысэраў гэтай п'есы быў Францішак Аляхновіч. І вось такое супадзенне. Я думаю, што гэты спектакль паводле ягонай п'есы «Шчаслівы муж у Орлі» гэта было такое адзначэнне ўгодкаў беларускага прафесійнага тэатру 110-х. А як не дзіўна, беларускі аматарскі тэатр на Падляшшы ўзнік годам раней. У 1909 годзе мужыкі вёскі Кленікі паставілі п'есу, зноў жа супадзенне украінскага драматурга Івана Карпенкі-Карага «Разумны і дурань». І з гэтай п'есай 20 верасня 1909 году хадзілі ў Бельск. Паслухайма, што пра гэтую гістарычную пастаноўку напісала наша Ніва з 1 кастрычніка 1909 году ў карэспандэнцыі «Народны тэатр». Яшчэ на каляды нашы студэнты параілі нашым сялянам зрабіць тэатр і паставіць украінскую камедыю «Разумны дурань» Карпенко-Карага. Адзін наш студэнт, беларус, прачытаў яе сялянам. Тыя зараз жа згодзіліся і падзялілі між сабой ролі ў камедыі. Маладыя дзяўчаты ні за што не хацелі прадстаўляць старых баб і прыйшлося ролі дзяліць па ўзросту. За тэатр узяліся з вялікай ахвотай і рабілі ўсе рэпетыцыі сур'ёзна і акуратна. Акцёры былі ад 17 да 40 гадоў. І тут такая
сцэнка 100гадовай даўнасці. Старыя бабы, падпершы бараду рукой, казалі з непрыхільнасцю, што гэта яны ў новую веру пераходзяць ці што ўжо другімі прозвішчамі завуцца. Іх дзівіла, што сяляне ў час ігры называлі сябе тымі імёнамі, што стаяць у камедыі. Але гэтыя малыя перашкоды не сапсавалі справы, і калі надышла пара іграць у горадзе, нашы сяляне-акцёры з торбамі за плечыма рушылі пехатой у Бельск за 18 вёрст. Акурат у дзень тэатра 20 сентябра выпадала вяселле адной дзяўчыны, нашай акцёркі, але яго справілі на 2 дні раней. На вяселлі была уся тэатральная грамада. Яшчэ за колькі дзён у горадзе Бельску былі расклееныя афішы аб сялянскім тэатры. Грамадзянства было надта зацікаўлена, і ў клуб, дзе ігралі, назбіралася шмат народу. Ігралі надта добра, і камедыя ўсім спадабалася. Цяпер у нашай вёсцы кажуць, што ж, хоць мы і мужыкі, але таксама, як і паны і чыноўнікі, можам і кнігі чытаць, і тэатры рабіць. Увесь заход з тэатру пайшоў на вясковую народную бібліятэку чытальню. Усе вёскі кругом нас толькі і гавораць аб тэатры. Даруйце гэтую такую прасторную цытату, але Клінікі, дзе адбыўся гэты гістарычны першы падласкі беларускі спектакль. Это вёска маёй мамы, это моя парафія, там, дзе мяне хрысцілі, там, дзе я вянчаўся. Так што я не мог пра гэта вам не расказаць. П'еса была украінскага пісьменніка тады ў 1909 годзе, таму што фактычна на той час беларускага тэатральнага рэпертуару не было. А народ клініцкі ў 1909 годзе, я думаю, ён яшчэ нацыянальна не вызначыўся. Ён быў рускім у сэнсе трыедзінства рускага народа, то значыць велікарусы, маларусы і беларусы. Але мінула паўстагоддзя, і клінікі апынуліся дакладна ў беларускім кантэксце. І вось, і гэтую гадавіну, гэтыя ўгодкі, 110-е ўзнікнення беларускага падласкага тэатру адзначылі 2 прэм'ерамі ў Беластоку. Адзначыла якраз згаданая мною Анна Троц, якую ўсе называюць Ася Троц, разам са сваімі вучнямі. Адна з гэтых прэм'ераў гэта былі «Падстрыжаны» паводле знакамітай навелы чэшскага класіка 20-го стагоддзя Богуміла Грабала, а другая гэта была класіка расійскага камедыйнага жанру «Предложение» Антона Чэхава. Тэксты да абодвух спектакляў пераклаў на падласкую мову. А я... Спектаклі адбыліся, як кажуць, на ўра у беластоцкім драматычным тэатры. Былі 2 паказы у 12 гадзін для моладзі, а вечарам у 19 гадзін для дарослай публікі. Мой невскоровитый характер. Раз на 3 місяці я хотіла відчути повну свободу. Jak ta ja, перелякана пара викастрованих жеребців, яких тримав Францішок. Вечором на темному подворкові заіржав конь. Як адна публіка, маладая, так і дарослая, усе рагаталі ад пачатку да канца, што і чакалася ад гэтых паказаў. Інтрыгантка. Szczeniuk! Стара пердунка. Замовкни! Що? І що тепер? А що?
што далей з беларускім прафесійным тэатрам на Падлашшы? Пакуль што ў тэатры замала прафесійных актораў. Прафесійных актораў там трое, сама Ася, а таксама Магдалена Таранта і Тамаш Таранта, якіх мы бачылі ў спектаклі Антона Чэхава «Предложение», як на падласкай мове спектакль называўся «Діваснубы». І ёсць, я б сказаў бы, адна паўпрафесійная пакуль што акторка Дамініка Пуц, якая выступіла ў манадраме «Падстрыжаны паводле Богуміла Грабала». Ну, ідэяў, што рабіць далей у Асі Троц-Процьма, я ўсё чакаю, што яна падрыхтуе кадры для свайго тэатру настолькі добра і настолькі гэтыя кадры будуць шматлікімі, што можна будзе паставіць Гамлета па-падласку. Я ўжо фактычна пачаў перакладаць.